Мерил, да, тут все включено, мне ничего не надо, да? Я после гимна вступлю, сразу ты там послушаешь, если что, маякнешь. Ну, мы уже тут проверили. А, проверили все. Угу. Окей. Что? А. Так и Писаренко тоже. Так я другую читал, вот проставки, да.
камеру просто поменять. Камеру поменять. Это только очень дорогие камеры. Спортивные. Ну просто камеру купить по диаметру. Диаметр там не сильно не покажет. Ну давай что. Если блядь, 5-го года, блядь, ну он не варит. 15 контролила видел, поцеловал. Я эту девку все уже исключил, блядь, развернул. Да? У меня не было в составе следующего. Которая будет с мамой в лет. Так вон 13-я сейчас тоже хотела повернуться, и 55-ю оформить. Ну или может они прикалывались так? Вітаю сябры, вашай увазе матч жаночай вышэйшай лігі паміж гродзенскім Нёманам і камандай гомельскай вобласці. Што чакаем мы ад гэтай сустрэчы? Ад гэтай сустрэчы мы чакаем выніковага матчу, таму што сустракаюцца, ну давайте скажам як ёсць, каманды з розных полюсаў турнірнай табліцы і, канешне, розніца ў майстэрстве відавочная, ну, на карысць сённяшніх гаспадароў, на карысць футбалістак Нёману. Ну, вось, каб тут не быць галаслоўным, давайте просто я вам зараз скажу, што Гомель займае перадапошні радок у турнірнай табліцы пасля 10 тураў. У нас сёння матч 11-го туру. Вось, і адна перамога ў іх 1-0 над брэсцкім Дынама, які там безнадзейны аўтсайдер з нулямі. Вось. І розніца мячоў забіта 2, на свае вароты яны прапусцілі 96. Нёман знаходзіцца на трэцім радку, там першае, другое месца гэта ФК Мінск, жаночая каманда, зразумела, мы зараз пра іх размаўляем, і Дынама Мінск. Ну а вось Нёман на трэцім, і ўсяго толькі 1 бал яму саступае магілёўскі Днепр. У пазамінулым туры Нёман пацярпеў другую паразу і першую буйную у гэтым чэмпіянаце з лікам 0-6, саступіўшы футбалісткам ФК Мінск, а ў мінулым туры 2-4 перайграў Віцебск. Гэта была сустрэча у гасцях у Віцебску. Вось, ну, давайте перайдзем да складаў гуляючых каманд. Пачнем з госцей. Анастасія Грамыка, галкіпер, 18 нумар, Курбатова Ангеліна, 3, Пружына Тацяна, 4, Кузьмянцова Вераніка, 5, Анастасія Гуд пад 8 нумарам, Тихонова Яна, номер 9, Есман Яна, 12, Бодраткова Валерія, 15, Ганна Шила, капітан каманды пад 20 нумарам гуляе, Дар'я Тарасенко, 23, Боровіченко Анастасія, 26. Ну і трэнеры Шолахова Вікторыя, Бураўлёў Михаил. Вось так пазначана у пратаколе, хто з іх галоўны. Ну, магчыма, Михаил, вось ён зараз кіруе дзеяннямі каманды з Броўкі. Што тычыцца складу Нёмана? Айчурек Талонова, галкіпер, гэта першая гульня Айчурек у
гэтым сезоне. Там яна вырашала, магчыма, вы ведаеце, ну хто не ведае, раскажу, пашпартныя пытанні, зрабіла сабе расійскі паспарт і зараз не лічыцца легіянеркай у нашым чэмпіянаце. Тацяна Барташевіч, 7 нумар, 8 Наталья Качан, Кацярына Дудко, капітан каманды пад 11, Кенда Тацяна 13, Вікторія Бельмач 17, 18 Паліна Далматова, 22 Житко Кароліна, 23 Дар'я Татарин, Зурату Муса 33 і Тацяна Логінова 55. Ну, адзначым, што Нана Джульета сёння знаходзіцца ў запасе, не ведаю, ці магчыма гэта якоесьці пашкоджанне, ці што там, ну карацей, пабачым, магчыма, выйдзе ў другім тайме. Кацярына Дудко, яна і капітан, і галоўны трэнер, выконваючы абавязкі галоўнага трэнера. Ну, вось так, пазнаёміліся. Давайте яшчэ пра суддзей вам, судзейскую брыгаду не прадставіў. Тарасюк Дзяніс, галоўны суддзя, яму дапамагаюць Уладзімір Чыжэўскі і Андрэй Шунькін. 4-ты суддзя Дзяніс Васкабойны, інспектар Геннадзь Звярок. Ну, што мы тут бачым, ужо амаль 3 хвіліны у нас прайшло з пачатку сустрэчы. Нёман, зразумела, валодае перавагай тэрыторыяй, і гэта цалкам чаканы сцэнар для нас. Ну, адзначым, па-першае, што вельмі маладая каманда у гамяльчанак, там некаторыя дзяўчыны гулялі ў мінулым годзе там на ліцэнзіі, магчыма, і зараз яшчэ маюць права на гэта. Ну, вось, напрыклад, Баравіченка Анастасія 2005 года нараджэння, Яна Есман 2005 года нараджэння. Гэта вось самыя малодшая. А у нас першы гол 1-0 з Урату. Не, прабачце, вось так, ці пенальці, што з Урату Муса забіла і адкрыла лік у нашай сённяшняй сустрэчы. Прабачце, вось звярнуў увагу я якраз на пратакол і не пабачыў моманту. 1-0 на 4-й хвіліне. Нёман выходзіць наперад. Гучыць свісток, і футбалісткі Гомеля разыгрываюць мяч з цэнтра поля. І вось атака правым флангам. Гэта Валерыя Бадракова ідзе супраць яе Татарына і знайшла магчымасць для перадачы Валерыя. Вось зараз Кузьмянцова, падача, спроба падачы і вуглавы. Ну, вось так. Добрая атака флангам ад футбалістак Гомелю. Падача, ну, не зусім яна атрымалася. Тут сустрэлася з мячом Тацяна Кенда і запускае у прарыў Дудко. Кацярына вось толькі зараз з мячом. На Зурату падае і апанентка. І вось падкат на лініі штрафной у выкананні Ганны Шылы. Ну, без мячу пакінула легіянерку Нёмана, а вось зараз падбор быў за жоўта-зялёнымі, але вось недакладны пас і аут. Вось адтуль амаль ад вуглавога сцяжку выканаюць госці. Анастасія Гуд гэта зробіць. Недакладна. На Татарын пайшоў мяч, ну а зараз удар ад варот. Ну, трэба, канешне, адзначыць яшчэ ўмовы, у якіх наш сённяшні матч праходзіць. На вуліцы ў Гродня 24, там 25 нават градусаў.
цяпла, зразумела, і мы сёння назіраем гэтую сустрэчу ў манежы, і тут, канешне, ну, на лазню не зусім падобна, але нешта такое, вось, вельмі цяжка дыхаць, нават проста знаходзячыся на трыбуне, вось на каментатарскай пазіцыі, што казаць пра дзяўчат, якім патрэбна бегаць. Вось, ну. Дудко направо на Качан, і страта, гэта недакладны пас, і мяч сыходзіць за межы поля. Адварот яго будуць уводзіць госці. Ганна Шыла гэта зробіць, капітан каманды Гомельскай вобласці. Ну, калі казаць пра ўзрост, то Ганна, раз уж мы так распачалі, самая вопытная ў сённяшнім складзе, у стартавым складзе каманды, ёй 22 гады, ну і вось уявіце узрост астатніх, як я ўжо казаў, нават дзяўчыны 95-го году нараджэння ёсць. Анастасія Бравіченка зараз адна з іх добра згуляла і выбіла мяч за бакавую. Качан на Дудко. Качан. Бельмач падае Вікторыя, мяч патрапіў у руку усё той жа Анастасіі Бравіченка. Паказвае Дзеніс Тарасюк свісток. Гэта значыць, што толькі пасля гукавага сігналу Вікторыя Бельмач зможа выканаць гэты штрафны удар. Два чалавекі ў сценцы у госцей. Гучыць свісток і ідзе навес у штрафную на Дудко, і лічных сантыметраў там не хапіла ёй, каб пераправіць мяч у вароты Анастасіі Грамыка, галкіперу каманды Гомельскай вобласці. Шыла адварот. На падборы першым была Тацяна Барташевіч, але вось ад яе нагі мяч сышоў за межы поля. Логінова на Дудко, тая далей на Бельмач. Жытко. З врату. Ізноў Логінова направа аддае Тацяна, там ізноў Жытко, тую не паспяваюць накрыць, і вось лік робіць 2-0 на карысць сваёй каманды. З врату Муса. Дубль у 33-го нумару Нёмана на самым прыканцы 10-й хвіліны сённяшняй сустрэчы. З врату Муса робіць лік 2-0. Ну, там ні галавой, ні нагой, так не зразумела, як зручней было згуляць легіянерцы Нёмана. Ну, вось вырашыла яна, так падладкавалася неяк бядром, калі я там все добра разгледзеў, пераправіла мяч у вароты Грамыка. Бельмач, і супраць яе гуляе Анастасія Бравіченка. Мяч выйшаў за бакавую. Дудко спрабавала ў адзін дотык на партнёрку, не ўдалося. Дар'я Тарасенко атрымала пашкоджанне, магчыма, не, там
трэба просто перашнураваць бутсы. Боровиченко выкидае мяч у напрамку на Кузьменцову. Кенда, ну за вороту. Дудко. Будзе біць Кацярына. Добрая пазіцыя, зразумела, сегменту тут можна было біць, але мяч пайшоў міма створа, удар ад ворот. Муса подбирае, адразу скидывае на Далматову, а вось Паліна мяч губляе. Не, прабачце, все ж таки з мячом Далматова. Кенда, Татьяна на свою тёзку, на Логінову. Дудко до мячу цягнулася, не дацягнулася. Першая на ім Яна Тихонова, але ад яе мяч сыходзіць у аут. А зараз ізноў аут, але на гэты раз на карысць госцей. Страта мячу, амаль на лінії штрафной, Дудко, і мяч так зверху потрапіў у перакладзіну, пайшоў вышэй ворот дакладна, але момант небяспечны быў. І зноў Шыла будзе выбіваць мяч ад лініі плошчы ворот. На гэты раз вось мяч сыходзіць у аут, і зноў валодаць ім будуць футбалісткі Нёмана, а дакладней будуць выкідаць яго з бакавой. Вось яшчэ адна спроба. Ну вельмі душна, канешне, у манежы, і я спачуваю дзяўчатам, якія вось вымушаны гуляць у такіх умовах. Прастрэл уздоўж ворот, яго перарывае галкіпер, але это было небяспечна. Ось Грамыка зараз усталёўвае мяч і будзе ўводзіць. Я вырашыла з рукі вось так. Татарын. З вороту на Дудко. Тая змяняе фланг атакі. Бельмач, ну і вельмі няўдала. Прабачце, гэта не Бельмач была, канешне ж, Наталля Качан. Вельмі няўдала яна згуляла ў гэтым моманце. Дудко. Барташевич. Пас гэты быў, гэта быў дакладна не удар, пас такі, але ён быў перарваны футбалісткамі Гомелю. І вось там не спяшалася за мячом Валерыя Бадракова. Магчыма, думала, што будзе належаць мяч яе камандзе, але не. З аута ўводзяць Гродзенкі. Кенда. Б'е па воротах, вось бачыце, здалёк тут болей за 30 метраў, пад 40 нават. Вырашыла Тацяна праверыць Анастасію Грамыка. Анастасія справілася з гэтым ударам. І зноў Вікторыя Бельмач будзе ўводзіць мяч з ауту. І чарговая. Спроба ўвесці
з ауту. Ну вось не атрымалася нешта з Натальей Качан сёння не тое. Ужо другі раз яна памыляецца у такой простай сітуацыі. Тарасенко будзе ўводзіць мяч у гульню. Ну вось яшчэ пасунулася на некалькі метраў. І мячом завалодалі гаспадары. Качан супраць яе Тарасенко, выбівае Дар'я ў аут. Ну вось у нас тут пераважна на бліжняй, а вот калі казаць ад броўцы, калі казаць вось суадносна той трыбункі, дзе знаходзіцца наша камера і наша каментатарская пазіцыя. І вуглавы. Добрый прострел у штрафную. Там Барташевич не здолела пробить. Татарин мяч подбирая. Дар'я адыгрываецца з галкіперам. Нагадаю, сёння гэта Айчурек Талонова. Дудко. Пранікаючы пас у штрафную на Далматову, але разгадалі гэты манёўр суперніцы. Мяч перахапілі. Татарин. Далматова. Упала Полина. Тут на ровном месте. Боровиченко прокинула мяч мимо Бельмача, але вось там партнерки не было, а самой ёй было, конечно, не добегчы. Зараз у аут выбівае яго Анастасія. Черговый аут. Бельмач. Житко. Барташевич мяч згубила у центре поля. Активничает там Яна Есман, еще одна футболистка 2005 года народження. Ну я еще раз просто подкреслюю вам узрост. По 16 год, девчат. Добрый пас у штрафную на завороту. Тую потягнули за руку, але арбітр быў побач. Свисток маўчыць. Перахоп у выкананні Тихонова. І потым все ж таки под прессингом мяч яна згубила. Подача у штрафную, дзе там уважліва Анастасія Громыка гуляе. Порушение у центра поля.
Перадача недакладная, здавалася, перахапіла Тацяна Логінова мяч, але не падбор за гамельчанкамі. Есман. Ось Яна Есман неблагую тэхніку нам дэманструе, магчыма, трохі ператрымала мяч. Татарин пайшла і вось тут пакінула мяч Дудко. Магчыма, гэтага не трэба было рабіць, таму што тэмп атакі згубіўся. Кенда, Барташевич. Подача на Далматову 3-0. Ну, там, конечно, цяжка што-небудзь было зрабіць. Гання Шыла з-пад яе гэты мяч забіла Далматова. Таму што, ну, значна вышэй Паліна за сваю апанентку, таму вялікіх цяжкасцяў выйграць там верхавую барацьбу не было. Ну і вось тое, пра што я казаў, адпраўляецца каманда на вадапой, таму што вельмі душна ў нас тут у манежы футбольным. І невялічкая пауза выклікана менавіта гэтым. Гучыць свісток, трэба камандам вярнуцца на поле. Што яны і робяць. Ну, і з цэнтру разыгрываць мяч будуць госці. Нагадаю, вось перад гэтай паузай, што папярэднічала ёй, 3-0 зрабілі Лік Гродзенкі. Паліна Далматова адзначылася. І зноў Бадракова Валерыя на гэты раз ідзе правым флангам. На самым пачатку гульні мы таксама бачылі такі рэйд. Дайшла справа да прастрэлу ці да перадачы ў цэнтр сюды на Вераніку Кузьмянцову, але перахапілі гэтую перадачу госці. Кенда. І назад на галкіпера адыгрываецца Тацяна. Татарин. Сама Дар'я пайшла. Потым аддала на Дудко. І вось ужо з врату Муса на лініі штрафной, але мяч згубіла. Вярнулі яго сабе футбалісткі Нёману. Дудко добра сабе на ход. І чарговы раз мяч трапляе ў каркас варот. Пасля удараў Дудко. Бельмач.
Логінова Тетяна. Аут на користь Ньомана. Бельмаш будзе уводзіць мяч у гульню з вуглавога. Ну, побач знаходзіцца Логінова. Магчыма, будуць разыгрываць. Ці ўсё ж такі падача ў штрафную. Там ёсць каму выйграць верхавую барацьбу. Так, ідзе падача. Дудко ўздоўж варот. Ну, там у супрацьборстве з суперніцай Кацярына рабіла это удар і чарговы углавы. Муса мяч падхапіла, што яна будзе выконваць. Ціхуценька разыграе вось Качан. Дзве васьмёрачкі там. Так, Качан атрымлівае мяч. Пад апекай Гуд'яна знаходзіцца. Перадача добрая на лінію штрафной. І вось так у шасцёрачку, як кажуць, прабіла Караліна Жытко. Робіць лік 4-0. Ну, каціўся так марудна мяч у гэты вугал. І, канешне ж, конечно, што? Магла выратаваць Анастасія Грамыка ці не, не ведаю. Пакінуў. Кожны застанецца, скажем так, пры сваім меркаванні. Ну, там цяжка было. Галкіперу 16 метраў, і хоць мяч вельмі марудна пакаціўся, але, магчыма, позна пабачыла момант удару галкіпер, і ў самы вугалок ён туды вось закаціўся. З врату. Шыла. Не ўдалося ёй выбіць мяч са штрафной. Вось толькі зараз. Там падбор за Татарын. Логінова. Дудко. Бельмач у штрафной. Удар. А тут надзейна дзейнічае Грамыка. Па яе пазіцыі прыйшоўся мяч. Склалася Анастасія там і падабрала мяч на газоне. Добры дынамічны момант. Прыгожы футбольны момант. Мы з вами зараз назіралі. А вось удараў у створ варота Чурек, Талонавай я яшчэ не памятаю. Ну, іх дакладна не было, а не было нават і ў бок варот, калі я не памыляюся. Логінова. Жытко. Бельмач. І Качан, ну, не змагла апрацаваць гэтую перадачу, а на ход яна не атрымалася, таму што там надзейна дзейнічала Шыла. Кузьмянцова направа на Бадракову. Выйшаў мяч у аут. Татарын хуценька вводзіць яго у гульню на Караліну Жытко. І Качан з мячом у штрафной. Прастрэл уздоўж варот. Далматова міма. Не атрымаўся удар. Шыла. Браташевич мяч перахапіла. Дудко ўваходзіць у штрафную. Удар. Добры такі плотны удар, але па цэнтры варот. Анастасія Грамыка другім рухам забірае яго сабе ў рукі. Рэальнейшая магчымасць зрабіць лік 5-0 зараз была у
Гаспадарак. З врату. Татарин пайшла флангом. Няма вуглового зараз. Тихонова Яна мяч подобрала, отдала передачу на Бодракову, а супротив той добро згуляла Барташевич. Это недокладная передача. Бравиченко. Пас недокладный. Кенда. Бельмач. Логинова. Порушение правил с боку Курбатовой. Будет штрафны. Ну, таки тактичный фол. Проигрывала борьбу. Ангелина поштурхнула трохи оппонентку, тая упала. Свисток. Ну, добро. Можно вернуться на свое место. С гэтай кропки пробить в поворотах няма магчымасці. Ну, вось будзе подача, мяркуючы па ўсім. Так і ёсць. З врату. І што у нас? Становішча па-за гульнёй. Так, офсайд фіксуюць арбітры. И отворот. Не отворот, а от линии штрафной. Шила уводить яго ў гульню чарговы раз. З врату. Бельмач. Спрабавала, что тут у один дотык Наталья пробить. Не атрымалася гэта зрабіць. З мячом центральной оборонцы Нёмана. Житко. Дудко. З врату. Подача была заблокована, але мяч дайшоў ўсё ж таки да сярэдзіны штрафной, а зараз удар, добрый удар Вікторыі Бельмач і такая сыходзячая ад голкіпера траекторыя, але пайшоў мяч побач са стойкай, але з вонкавага боку. Ну, мимо ворот, карацей кажучы. Але удар быў добры. Заута Бельмач на Качан. Тая прокинула мяч мимо оппонентки Тихоновой Яны. Ну, тут у двух нарешті забрали Тихонова и Тарасенко мяч у Качан, але ненадолго. Ну, вось ізноў страта уже з боку Нёмана, и далеко сысці не удалося Тихоновой. Шила, ну гэта на отбой, зразумела. Бельмач. Житко. Кенда. Бельмач. И мяч выходит за межи поля от футболиста к Нёману. Хотел я сказать удар от ворот, але не. Было другое меркаванне у помощника рефери. Будзе вуглавы. Яго будуць выконваць футболистки Нёмана, а дакладней Вікторыя Бельмач.
Подача. Удар и 5-0. Кацярына Дудко забивае 5-й мяч у сённяшняй сустрэчы. 5-0 на карысць Нёмана. Ну, тут асабліва і не радуюцца дзяўчаты. Ну, зразумела ўжо, што сыход гульні быў вядомы задоўга да яе пачатку. Ну, такая розніца ва ўзроўні. Невядомы толькі лік. Але і тут, ну, пры ўсёй павазе да нашых сённяшніх госцей не ўсё залежыць ад іх. Кенда. Логинова. Дудко. Бельмач. Подача у штрафную. Там Громыко на месте. Гэта была перадача ў напрамку, ну, выбівала ў напрамку на Бадракову. Анастасія Громыко, тая не здолела дацягнуцца да мячу. Аут, і вось атака левым флангам з варату ўваходзіць у штрафную. Дудко, і зноў добра дзейнічае Громыко. Долматова на Заврату. Татарин. І добра дзейнічае Бадракова ў гэтым моманце. Выбіваем мяч у аут. Ну, добра кажам, таму што зразумела, кожная перарваная атака Нёману гэта, ну, калі не задача максімум, канешне, для госцей, то асноўная мэта. Ну, вось выбегчы ў контратаку не ўдаецца. І на гэты раз, бачыце, Кенда на цэнтральнай лініі поля з мячом аддае таго на Барташевіч, тая далей налева на Татарин. Пранікаючы пас на Дудко, а тая просто падстаўляе нагу і на ход перапраўляе на ход яго з варату. Прастрэл, але мяч зваліўся з нагі і чарговы удар ад варот. Удар. И что у нас тут в угловой будет? Бельмач яго выконвае, падача ў штрафную. І на штанзе добра гуляе футболістка Гомеля, але вось далёка не вынеслі. І Долматова робіць дубль. І лік 6-0 у нашай сустрэчы на 41-й хвіліне гульні. 6-0. Здавалася, падвялі пагрозу пасля удару галавой Дудко. Але падбор на лінії штрафной выкананні Долматовай і 6-0.
Долматова. Логинова. Тихонова з м'ячом аддае на партнёрку. Гэта Есман. Яна сама цягне. Праходзіць Барташевіч і пайшла правым флангам. Перад ёй ужо Татарин, але аддае яна на 15-го нумара, на Бадракову. І фол у атацы. Ну вось дайшлі амаль да штрафной, уже далёка не даходзілі дасюль футболісткі Гомеля. Качан дагоніць мяч. Так, дагнала яго Наталя. Прастрэл. Зурату, хет-трык і 7-0. 43-я хвіліна гульні, 7-0 на карысць Нёмана. На 43-й минуте встречи мяч в воротах команды сборной Гомельской области забил игрок под номером 33 Муса Зурайратов. Есман. Супрасіє з врату. І перахоп, чарговы перахоп у выкананні футбалістак Нёману, але і чарговая страта. Далматова памылілася ў гэтым моманце. А зараз у чарговы раз мы адзначаем добрыя дзеянні Яны Есман. Ну, добра яна, конечно, на мячы гуляе, вылучаецца гэтым у складзе сваёй каманды. А Чурек Талонова, вось, нарэшце яна дакранулася да мячу пасля пасу сваёй партнёркі. Так, былі ж, конечно, такія моманты, але вельмі рэдка яны ўзнікалі ў першым тайме. Апошняя хвіліна асноўнага часу гульні гэтага самага тайму у нас распачалася, плюс дададзены час арбітрам. Магчыма, ўсё ж такі будзе дададзена хвіліна, таму што была у нас пауза на водопой. А так, конечно, ну вось я так назіраю за жаночым чэмпіянатам і працую на ім, то калі вось такі лік, а ён, на жаль, не рэдкасць, калі ўсё зразумела з фаварытам і андэрдогам супрацьстаяння, асабліва там не дадаюць арбітры. Ну, зараз хвілінку дададуць, як я казаў, ужо пауза была з-за духаты, якая пануе ў манежы. Так, бярэ шыльдачку і запальвае лічбу 1. Менавіта столькі дададзена да гульні ў першым тайме. І вось ёсць магчымасць увайці ў штрафную з мячом у Бравічэнкі. Але больш дасведчаная Кента Татьяна мяч забрала. Качан. Логинова. Качан и Бельмач. Ну, вот так. Отыгрались одна за одной. Мяч забрали. Барташевич спрабавала на Мусу. Шила. Добра Ганна згуляла. Откинула мяч. И бачила, что я уже там накрывая Далматова, з врату подача на Дудко, гэта была спроба. Тут уже Качан. І гучыць свісток на перапынак. 7-0 у нас пасля першай паловы матчу.
полюсов турнирной таблицы и, конечно, 0-6 выступивший футболисткам ФК Минск, а у минулым туры 2 года народження. Яна Єсьман з 2005 года народження. Гэта вось самая молодшая. А у нас перший гол 1-0 з врату. Це у гостей. Гучить свисток. И ідзе навес у штрафную на Дудко. И лічных сантиметров там не хапіла ёй. Ізноў Логінова направо аддае Тацяна там ізноў Жытко. Тую не паспяваюць накрыць. І вось лік робіць 2-0. Ней было згуляць легіянерцы Нёман. Ну вось вырашыла яна так падладкавала. Страта мячу, амаль на линии штрафной, Дудко, и мяч так сверху. Вельмі душно, конечно, у манежы, і я спачуваю дзяўчатам, якія вось вымушаныя гуляць у такіх умовах. Прастрэл уздоўж ворот, яго перарывае галкіпер, але Гродзенкі. Кенда. Б'е па воротах, вось бачыце, здалёк тут болей за 30. Подача на Далматову 3-0. Ну там, конечно, тое, пра што я казаў, адпраўляецца каманда на вадапой, таму што вельмі згубіла. Вярнулі яго сабе футбалісткі Нёману. Дудко добра сабе на ход. І чарговы раз мяч трапляе ў кар. Так, ідзе падача. Дудко ўздоўж ворот. Ну, там у супрацьборстве з суперніцай Кацярына рабіла гэты удар. І чарговая опекай Гуд'яна знаходзіцца. Перадача добрая на лінію штрафной. І ось так у шастерочку, як кажу. Кожны застанецца, скажем так, пры сваім. Бельмач у штрафной, удар, а тут надзейна дзеньча. Хапіла Дудко, уваходзіць у штрафную, удар. Добры такі плотны удар. Сярэдзіны штрафной, а зараз удар, добры удар у Вікторыі. Подача. Удар и 5-0. Вядомы толькі лік. Але і тут, ну, пры ўсёй павазе да нас. Удар. Бельмач яго выконвае, падача ў штрафную. І на штанзе добра гуляе футбалістка Гомеля, але вось далёка не вынеслі. І Далматова. Дагоніць мяч. Так, дагнала яго Наталя. Прастрэл. З врату. Хет-трик і 7-0. Под номером 33 Муса Сувератов.
Далматова. Догонить мяч. Так, догнала його Наталя. Прострел. Зурату. Хет-трик і 7-0. Далматова. Наталя. Прострел. Зурату. Хет-трик і 7. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, pull up on the Uzi and show up in the shot toss. When my homies pull up on your block, they get that crack and fuck that shot. Базы под пирамиды пропущен. Которые Дудко виходить у штрафную. Удар. Добрий такий плотний удар. See, I've been waiting.
Вяртаемся на футбол. Жаночая вышэйшая ліга і вашай увазе матч Нёмана і Гомельскай вобласці. Пасля тайму першага у нас лік 7-0 на карысць гаспадароў, якія мелі безумоўную перавагу гульнявую. 3 мячы з Уверату Муса забіла, 2 Паліна Далматова, 1 Караліна Жытко і яшчэ 1 Кацярына Дудко. Ну, вось з гэтага і складаўся лік 7-0 у нашай сустрэчы, ў першым тайме, дакладней, нашай сустрэчы. З'явілася на полі Валерыя Харитончик под 21 нумарам. Паназіраем замест каго. На жаль, я прапусціў аб'яву суддзі інфарматара. Абавязкова, калі разбяруся, скажу вам у эфір. У нас аут. Так, ну з правага флангу гуляла Наталя Качан, але вось я яе зараз бачу, яна апусцілася на пазіцыю правага абаронцы, а вось у паўабароне гуляе Харитончик. Гэта значыцца няма правай абаронцы, а гэта была Вікторыя Бельмач. Вось менавіта Вікторыя пакінула поле пасля першага тайму. Ну, нечаканая замена, магчыма, там нейкае пашкоджанне атрымала 17 нумар прабачце, Нёмана, конечно ж. Есман сцягнула на себе 3 суперніц. Харитончик. Логинова мяч перахоплівае, Далматова сама пайшла, атака злева з Уверату Муса, справа Дудко, але сама вырашыла Паліна, трохі замародзіла атаку. Перадача на Барташевич. Тая далей на Дудко. Хто першы тут? Логинова, Барташевич, Логинова і зноў Барташевич. І добра дзейнічае Тацяна Пружына 4-м нумарам. Яна гуляе. Бадракова. Кузьмянцова. І адабралі мяч футбалісткі Нёману, суперніц. А мы бачым яшчэ і замена галкіпера ў складзе Нёмана адбылася. Замест Айчурек Талонавай з'явілася Вікторыя Аўдзейчык. Дудко. Далматова, Дудко. Удар у ближнюю дзявятку. 8-0 на 49-й хвіліне робіць дубль Кацярына Дудко. Прыгожы гол, прыгожы удар. Мяч в ворота команды сборной Гомельской области забил игрок под номером 11 Екатерина Дудко. І лік 8-0. Ну ось так, тільки 3,5 хвилини згуляли команды, і лік у нас открытый. На 4-й хвилине лік у другим тайме, конечно же, открытый. На 4-й хвилине и тайму першого забивали футболистки Нёману. Ну, зараз пошли по графику тайму першого. Муса. Подача у штрафную, и там порушала Далматова, супрочила правила. Свисток. Атака гостей. Бравиченко. И Качан. Нема на 2 замены. А у Гомеля 2? Не видел. Вратаря. Нет.
Вратарь стал Сунема на вратаря. Боровиченко. Татарин. Муса. Долматова. Мяч потрапіў у руку футбалістцы Гомелю, і гэта будзе штрафны. Тацяна Пружына, менавіта ёй потрапіў мяч у руку, і з варату Муса ідзе выконваць штрафны. Ну, зразумела, Бельмач няма, і зараз камусьці іншаму трэба выконваць стандарты. Дзве футбалісткі у сценцы у Гомелю. Подача на лінію плошчы ворот. Дудко, ці ёсць там магчымасць прабіць, прабіла, удар быў заблакаваны, і там вельмі балюча камусьці з госцей патрэбна медыцынская дапамога. З'яўляецца медыцынская брыгада на полі, і там патрэбна казаць дапамогу. Ну, зразумела, балюча было ў гэтым моманце футбалістцы Гомелю. І вось так на руках выносіць сваю партнёрку Ганна Шыла за межы поля. Капітан сапраўдны Тацяна Пружына, дарэчы, вось апынулася зараз за межамі поля такім чынам. Удар от ворот. Качан. Долматова. Прабачце, гэта не Долматова, конечно ж, Валерия Харитончик. Потым Долматова была з мячом. Дудко. І в угловы. З'яўляецца на полі Пружына Тацяна, ўсё з ёй добра, ну і цудоўна. Падача, выкананне Качан, добры удар Дудко, заход на хітрык, але надзейна гуляе Грамыка. Долматова. Дудко. Бельмач. Кенда. Дудко. Барташевич знаходзіць перадачу ў штрафной з варату. Атрымлівае ад яе перадачу ў адказ. Далей налево на Татарин. Барацьба. Выходзіць Дар'я пераможцам з гэтай барацьбы. З Валерыяй Будраковай яны там спрачаліся за мяч. І аут на карысць Нёмана.
Далматова, Татарин, і будзе прастрэл у штрафную. Не вырашыла зрабіць по-другому. Аддала пас на Барташевич, тая далі, і пад удар Дудко, і у тую ж дзявятку, з якой яна павуціну ўжо сёння здымала. Хет-трык, другі хет-трык у нашай сённяшняй сустрэчы. Заўрату Муса ў першым тайме зрабіла. Ну вось, Кацярыне спатрэбілася 20 хвілінаў, крыху меней, але яны былі у абодвух таймах. 37-я, 49-я і 56-я хвіліны сталі галявымі для Кацярыны Дудко. 9-0. Яна, колькі я вас прашу, не гуляйце назад. Менавіта такі тэкст мы чуем ад трэнера каманды з Гомельскай вобласці, ад Михаила Буравлёва. Далматова, Дудко. Мяч у штрафной. І чацвёрты гол, покер на рахунку Дудко. Гэты раз у левы вугал прабіла Кацярына. Вось так у нас лік павялічыўся. 57-я хвіліна сустрэчы. И лик у нас становится 10-0 на користь Нёмана. Муса. Звороту Муса. Дудко. Звороту. Далматова. Расстрэл уздоўж ворот і чарговы раз патрапляе ў перакладзіну. Мяч пасля удару Дудко, на гэты раз заблакаванага. Ну, ось там не змянілі у нас лік на табло, там па-ранейшаму 9-0, але ўжо двузначная перавага у Нёману. Удар і міма створа Зуврату, а там была падача. Грамыка згуляла на выхадзе няўдала, але вось футбалісткі Нёману не скарысталіся. Зуврату. Дудко. Перадача на Харитончик. Тут Житко гуляе надзейна. Алдзейчик. Кенда направо на Бельмач. Прабачце, конечно же, это не Бельмач, Наталья Качан. Бельмач покинула ў перапынку поля. Харитончик. Дудко. Качан. Сама пайшла Наталья. Перадачу атрымлівае Далматова. Ну, там трошки прамарудзіла, потым шукала пазіцыю, з якой могла прабіць Паліна, але абяшкодзілі атакуючага гульца каманды суперніка футбалісткі Гомеля, Гомельскай вобласці дакладней. І
лік застаўся ранейшым 10-0. Житко. Качан. Логинова. Далее на Дудко. Спецкацярыны две суперницы. Это Тарасенко и Пружина. Здолела подать. Летом Шило уважливо згуляла. Перахоп. Качан. Харитончик. Подача. И удар, добрый удар з внешнім боком стопы в выкананні Качан. А у нас замена. За место Анастасии Гуд з'является Валерия Лис, 14 номер. — 2004 года народження Валерия Лис. Долматова, Муса. Прострел, падение Дудко. Нема пенальті. Побач знаходився арбітр. Качан. Долматова, удар мимо створа. Логинова. Направо на Харитончик. Черговое падение у штрафной и снова без фола. Боровиченко. Логинова. Отыгрывается назад на Кендута, на Житко. Муса. Страта мячу в центре поля. Это может быть небезпечно. Есман. Яна сама пошла. Порушали? Не порушали правила Супотея. Долматова. Дудко. Удар по позиции голкипера. Вытернула мяч с-под перокладины Анастасия Громык. Лис. Кузьмянцова. Есман. И Харитончику и мяч добрала. Звороту. Долматова.
А тут вось перерывае гэтую абратную перадачу на Зурату Яна Тихонова, 9 нумар команды Гомельской области. Дудко. Так, Нёману працягваецца. Ну, зразумела, там на ўварванні ў штрафную аддавала перадачу Кацярыну Дудко, але Харитончик вось гэты рывок не рабіла, а для Тацяны Логінавай гэта было занадта далёка. І Ганна Шыла будзе ўводзіць мяч у гульню з лініі плошчы варот. Патрэбна там дапамога з экіпіроўкай галкіперу. У нас невеличкая пауза. Можна працягваць гульню, гучыць свісток рэферы і Шыла ўводзіць мяч, але недалёка. Логінова, Качан, Дудко, Харитончик, Логінова, под удар Качан, а Наталья вышэй ворот, вышэй і міма ворот. Свисток, і зараз у нас команда сыходзіць на паузу на водопой. Давайте нагадаю вам запасных. Ось гости Алина Шутова, голкипер Селицкая, Валерия Попелухина, Анастасия Гатальская, Анжелика Лис, Валерия уже з'явилася на поле, Ганна Реут и Орланова Ганна. У Нёману Аудзейчик Виктория з'явилася уже на поле, еще один голкипер Катерина Ковальчук, Нана Джульетта, Фефилантьева Анжелика, 40-летова Мария и Астасевич Анастасия. Ну и ось Валерия Харитончик, так само, як я вже казав, з'явилася на полі у перапынку, а докладней пасля перапынку. Вяртаюцца команды пасля паузы, будзе у нас удар ад ворот. Памятаем, Наталья Качан пробила мимо створу, і зараз Ганна Шыла будзе чарговы раз уводзіць мяч у гульню ад сваіх ворот. Уся гульня ідзе на палове поля гомельчанак. Харитончик, Качан, вымушенно отыгрываться назад футболистки Нёмана. Ну, это хутчэй такая не вымушана гульня, а просто гуляюць просто цэнтральным промыслом, і гэта неаднаразова бачылі. Харитончик, сама пайшла Валерия, падзенне, і на гэты раз гучыць свісток, але парушэнне было па-за межамі штрафной, таму
Штрафны удар. Ну, адлегласць небяспечная, конечно, не па цэнтры, але для леваногага футбаліста, напрыклад, гэта добрая пазіцыя. Але мяч усталёўвае Наталя Качан, яе правая нога моцная, як кажуць. А вось падышла ўсё ж такі Далматова, а яна з левай. І гэта была падача на Дудко. І Грамыка забірае мяч у рукі. Татарин. Житко. Кенда. Далматова. І зноў Далматова з мячом. Дакладная перадача на Татарин. Здавалася б, адбіваецца гамельчанкі, але недалёка. І тут перахопу няма. Татарин ліс абыграла. Пракінула мяч і міма Ціхаўнай. Увайшла ў штрафную. І там вельмі небяспечна было. І Харитончик мела рэальнейшую магчымасць, каб лік павялічыць на сваю карысць, але там у барацьбе яна гэты удар наносіла. Наадварот. Аут. Татарин укидывая мяч за аута. Далматова. Сутыкнение там, але обошлось без порушения правил. Сутыкнулись Тарасенко и Качан. Дудко. Логинова. І знову Дудко. Ну, ось так уже спробувала прокинуться, маль без хуткости мимо суперницы. Не удалось, ну занадто самонадеянно, конечно ж, згуляла тут Кацярина, але, ну, все зрозуміло, лік 10-0. Можна дозволити себе. Качан. Харитончик, прострел у штрафную, район 11-метровые знаки. Там были только суперницы. И страта ось такой ситуации. Пошла Качан, и лік робится 11-0. Сольный проход после перахопу. И рыхтуется еще одна замена у складе гости. Селицкая Валерия з'явится. На 74-й минуте Хутко доведаемся. Наталя Качана, это першая яе мяч у сённяшняй сустрэчы. Ну, не адзначаліся яшчэ у нас Барташевич, Кенда, Татарин і Логинова з тых, хто знаходзіцца на полі зараз. А, ну і Харитончик. З палявых футболістак я маю на увазі, конечно ж. Качан. Житко. Аудейчик. Кенда.
Далматова, перад ёй свабодная зона. Аддае перадачу. Прабачце, гэта я ўсё блытаю. Гэта Харитончи, конечно ж, была, а вось зараз толькі штанга выратоўвае ад 12 прапушчанага мячу футболіста Гомелю. Замена. Валерия Бодракова сыходзіць, ну, вось адна з самых актыўных з'яўляецца, як я ўжо казаў, Валерия Сівіцкая. Качан будзе выконваць вуглавы. Подача ў штрафную. І літаральна заносіць там не головою, а вось нават тварам, там носам за пераносіцу трымаецца Кацярына Дудко. Гэта яе пяты мяч. Пентатрык зрабіла 11 нумар капітан Нёману. 12-0 у нас лік становится. И я думаю, что, конечно, футболисткам Гомельской области, ну, хутчэй бы тут все скончилось. У меня зараз рыхтуецца замена у Нёмана. Лиз с мячом. Передача недокладная. Далматова. Дудко. На завороту передача не прошла. Барташевич направо на Качан. Логинова. И гучит свисток. Успешный мяч там будет, я так разумею, потому что потрапил мяч у арбитра. Почакав я, хто ім заволодає. Тетяна Логінова сиходить. Астасевич, Анастасія з'являється на полі. 2004 года, 17 годов, 20 номеру Нёмана. Кенда. Качан. Астасевич, ось перше кранання 20-го номера. Мячу у гэтай сустрэчы. Дудко прокинула, и там порушали супроть яе, конечно ж, правила. Будет штрафный удар. Виконувати його буде Качан. Подача, удар Дудко головой заблокованный. Барташевич вертая мяч на Дудко, и тут уже с отклонением корпуса приходилось бить Кацярыне, тому мяч пошел выше из-за ворота. Аут. Не сыходзіць, паспяшаўся не сыходзіць мяч у аут, подобрала яго Качан, аддала на Кенду, тая далі на Житко. Далматова. Удар, добрый удар у выкананні Астасевич. Быў заблокаваны ён.
І яшчэ один заблокаваны удар, на гэты раз ад Харитончик, і у нас чарговы вуглавы. Качан, подача. Астасевич приймає м'яч, віддає передачу на Долматову. Яшчэ одна подача у штрафную, ну і там надійно гуляє Громыко. У нас стартовала уже апошняя 10-хвилинка. 81 хвилина гульні близится до заканчэння. 12-0 такі лік. Пента-3 капітана Ньоману, Дудко, Долматова. Адзначым дзень у падкаце Веронікі Кузьмінцовай. Самааддана на 82-й уже хвіліне. Цяжка ўвесь час гуляць без мячу, але вось, ну, бачым, змагаюцца дзяўчыны з Гомельскай вобласці. А зараз Боровиченко Анастасія нам прадэманстравала неблагую тэхніку, і бяжыць яна, але не, мяч сыходзіць за межы поля, не паспела Анастасія. Барташевич, Долматова, и недокладная передача на Дудко. Тут уже Шило так могутно выбивая мяч подали от своих воротов, подбирая его Кенда, отдає на Харитончик. Барташевич зараз з мячом. Муса. И неким чудом з 11 метров Полина Долматова не потрапила у створ. Замена. Черговая замена. Знов Ньоман. И покидая поле з вороту Муса, а з'являється 15 номер Фефілантьєва Анжеліка, 2004 года народження. Футболістка. И займає место на левом фланге полуобороны. Замена по позиции. Аут. Не прийшла там у боротьбу Харитончик. Дозволила суперниці заволодити м'ячом. І Тетяна Пружина згуляла от простого, вибила його в аут. Барташевич. Передача на Фефілантьєву недокладная. Долматова. Бугловы. І ще одна замена на гэты раз у гості. Ганна Реу з'явиться замість Тетяни Пружини. Ганна Реу 2004 года народження. Качан усталёвая мяч каля вуглового стяжку. Отбивается футболистки Гомельской области. Стасевич. С мячом Анастасия, але на своей половине поля. Харитончик. Долматова. Качан. Выходит Наталья у штрафную. Простреливая. И у нас зафиксованный офсайд. Не будет залічений 6-й гол Катерини Дудко. Шило виконує свободне. Ліс.
И спокойно Аудейчик подказывая. Качан. Астасевич. Докладная передача на Дудко. Астасевич. Супротив добродейнейшая Кузьменцова. Выбиваем мяч у аут. Татарин укидывая худенько на Дудко. Дудко. Барташевич. И страта мячу. Там не подказали сьомому номеру Ньомана, что за ёй там знаходится суперница. І удар по пустых воротах, до речі, там покинула їх Аудейчик. Ну, перший удар у створ ворот Гомеля на 87-й хвилині. Астасевич. Барташевич. Кенда. Житко, Дудко. Знову Барташевич і знову Катярина Дудко з м'ячом, капітан Ньоману. Долматова. Такая свечка над штрафной команды Гомельской в области. Татарин. Астасевич. Корсакова вирішила не бить. Дудко. Направо на Харитончик. Качан. И стратили мяч футболистки. Ньоману ненадолго. Вот так далеко мяч не сыходит. Астасевич. Качан. Харитончик. Прострел у штрафную. Там Долматова. Ці буде в угловы. Так, буде в угловы. Угловы на користь Ньоману. Качан, подача у штрафную. И мимо створу б'є Кароліна Житко. Ось так, особливо не спішаючися. Ганна Шила устальовує мяч на газон, на штучний газон Гродзенського футбольного манежу. І вибиває мяч недалеко. Долматова, Дудко, серый рикошетов. И отыгрывается до голкипера Аудейчик. Астасевич. Качан. Тут першая на м'ячі Боровиченко. Анастасія добре згуляла, але ось, ну, нема протягу, зрозуміло, складана, нема вже там ні руху ніякого у футболістів Гомеля. Спочатку вони на нейких емоціях провели 2 ці навіть 3 атаки, а потім усе вельми так, вельми не вельми. Ну що, один з опошніх вуглових буде у нашій сьогоднішній зустрічі. 1 хвилина додадена, 50. Ось зараз, пробачте, 90 хвилин ровно згуляли. 1 додадена хвилина. Качан
усталёвае мяч каля вуглавога сцяжку. І будзе розыгрыш. З Харитончика адыгралася Астасевич, Качан і страта мячу. Ну, простой ситуації, я б сказав. А там удар быў, не было ёсць пашкоджання, нема пенальці. Аут на карысць Нёмана. Астасевич будзе мяч уводзіць у гульню. Качан. Страта і гульня рукой. І гучить фінальний свисток. Канчатковий лік нашої сьогоднішньої зустрічі 12-0. Ньоман перемагає команду Гомельської області. Коментував гэты матч для вас я, Сергій Селівон. Побачимося на футболі. С метра быстрее не забивает, гол отменяет. Точка в руку попадает. И там сбивают точку. Все, счастливо. Спасибо за работу. Вон 13-я сейчас тоже хотела. Долматова, Дудко. Удар у ближнюю девятку. 8-0 на 49. И лик. Подача, виконання Качан. Добрий удар. Дудко, заход на хитрик. Долматова, Татарин, буде прострел у штрафную. Не. Вирішила зробити по-другому. Отдала пас на Барташевич, та далі. І під удар Дудко. І у ту ж дев'ятку 56-ї хвилини стали голевыми для Дудко. Мяч у штрафной. І четвертый зустріча. Долматова. Расстрел уздовж ворот і черговий раз потрапляє у переклад. Ранейшему 9-0, але уже двузначна перевага у Ньоману. Удар і мимо створа. І удар, добрий удар з внешней Долматова. Муса. Прострел, падение Дудко. Нема пенальти. Долматова, удар мимо створа. Удар по позиции голкипера. Вытернул. Дудко, Харитончик, Логинова. Под удар Качана, а Наталья вышла. А ось подошла все ж таки Долматова, и она с левой. И это была подача на Дудко, обыграла.
прокинула мяч і мимо Тихоновой, вийшла у штрафную, і там вельмі небяспечна было. І Харитончик мела рэальнейшую магчымасць, каб толькі суперніцы. І страта вось такой ситуации. Пайшла Качан, і лік робіць 11-0. Сольный проход. Забил игрок под номером 8 Наталья Качан. Наталья Качана, это першая зона. Отдае перадачу. Пробачьте, гэта я ўсё блытаю. Гэта Харитончик, конечно ж, была, а вось зараз толькі штанга выратоўвае. Качан будзе выконваць вуглавы. Подача ў штрафную. І літаральна заносіць там не головой. Подача, удар Дудко головой заблокаваны. Барташевич вертае мяч на Дудко, і тут уже Барташевич зараз з мячом. Муса. І нейкім цудом з 11 метров Барташевич. Передача на Филофилантьеву недокладная. Долматова в угловы. Харитончик. Долматова. Качан. Выходит Наталья у штрафную. Простреливая. И у нас зафиксованный офсайд. За ее там находится соперница. И удар по пустых воротах, до речі, там покинула их Халдейчик. Ну, перший удар.